З вечара 3 лістапада 2021 года 10 жанчын у двухместнай камеры номер 15 на Акрэсціна пачалі галадаць у знак пратэсту з нечалавечымі умовамі ўтрымання. У жанчын забралі ўсю верхнюю вопратку і цёплыя рэчы, не давалі туалетную паперу і мыла. Таму арыштанткі абвесцілі галадоўку. Адна з арыштантак распавядае, чым скончылася гэтая галадоўка. Калі мы ўпершыню адмовіліся ад вячэры, раздатчыца ежы сказала, што галадаць мы можам толькі калі напішам заяву. Мы пасмяяліся. Нам няма чым і не было на чым пісаць. Ужо на наступную раніцу адміністрацыя ЦИПа рэзка адрэагавала на наш пратэст. У камеру залілі два вядра хлоркі. На падлогу кінулі рэчы. Раствор хлоркі быў даволі моцны. Кармушку зачынілі, дыхаць было складана. Калі на волю сышлі тыя, хто быў цвёрда настроены галадаць, працягваць галадоўку ўдваіх, утрох сэнсу не мела. І як пацверджанне таго, што трэба было ісці да канца, лепш не стала, а стала горш. Нам не вярнулі асабістых рэчаў, ні скрадзеных сродкаў гігіены і лекаў. Нам не выдалі ні паперы, ні мыла, не вярнулі і вядро, у якім мы разводзілі хлорку і паласкалі палавыя анучы. Нас усё гэтак жа працягвалі будзіць па начах. У суботу нам зноў у камеру залілі хлорку. Кармушку перасталі адкрываць навогул. Калі раней можна было дыхаць падчас прыёмаў ежы, то цяпер, мабыць, вырашылі, што мы можам і не дыхаць. Калі дзяўчынкі папрасілі даць вядро для мыцця падлогі, яны на ранішнім шмоне проста высыпалі смецце са смеццевага вядра нам на падлогу. Брудная папера, брудныя пракладкі, рэшткі ежы. І казалі, вось вам вядро. Дарэчы, па выходных у нашай камеры заўсёды быў як мінімум адзін дадатковы шмон. Імкнуцца выбраць час, калі хтосьці мыецца або ў прыбіральні. Гэта ў іх гульня такая. Жарт. Смешна.